Першае выданне маленькага прынца ў перакладзе Ніны Мацяш выйшла яшчэ 30 гадоў таму. З таго часу кніга набыла вялікую папулярнасць як у чытачоў замежнай літаратуры, так і ў аматараў добрага беларускага слова. У 2017 годзе кніга была перавыдадзена яшчэ раз. Зараз у Брэсцкай гарадской бібліятэцы прадставілі ўжо трэцяе выданне вядомага твора. Ніна Мацяш не толькі як літаратарка, але як і лінгвіст добра ведала французскую мову. А вобразы Экзюперы змагла ўвасобіць у мове для беларускага чытача вядомай і зразумелай. Маленький принц і вертається до нас у роднім слові, у той музиці слова, яку створила Ніна Мацяш, передавши особливості оригіналу. Вона працювала, допрацьовувала перше видання «Маленького принцу». І навіть у самій книзі, що не вельми характерно для Ніни Мацяш, вона зробила такі правки, удокладнення. І ось видавецтво «Пхури» видала гэтую книгу уже з доповненнями, справками Ніни Мацяш. Сустрэча ў бібліятэцы стала з аднаго боку добрай нагодай узгадаць Мацяш, якая зрабіла вялікі ўклад у папулярызацыю беларускага слова. З іншага дакрануцца да чароўнага света Экзюперы. Філолагі, бібліятэкары, выкладчыкі, студэнты і проста зацікаўленыя літаратурай. Прэзентацыя беларускамоўнага маленькага прынца стала не проста вечарам памяці Ніны Мацяш, а сапраўднай творчай сустрэчай, гутаркай аднадумцаў. Со сваім студэнтам мы прыйшлі на гэтае мерапрыемства дзеля таго, каб у ім і паўдзельнічаць, і паказаць, што не забыта ні Ніна Мацяш, ні беларуская мова, ні замежная літаратура. Вельмі шмат разоў перачытваў гэты твор, пэўнае ўражанне на мяне выклікаў, і вось это прапусціў усё через сябе. Думаю, атрымалася. У 6 гадоў мяне пераканалі адмовіцца ад бліскучай кар'еры мастака. Я быў збіты з панталыку няўдачай з малюнкам. Дарослыя ніколі і нічога не могуць зразумець самі, а дзецям надта ж утомна вечна тлумачыць ім, што да чаго. Сярод удзельнікаў сустрэчы вучні сярэдняй школы нумар 15, якая спецыялізуецца на паглыбленым вывучэнні французскай мовы, культуры и литературы. Мне тоже так кажется, что на белорусский язык ее будут использовать в книгах как дополнительную литературу. В школе мы ознакомились только в франкоязычной версии. На белорусском это было бы очень интересно. Арганізатары сустрэчы спадзяюцца, што трэцяе выданне пераклада маленькага прынца набудзе яшчэ большую папулярнасць у чытачоў. І будзе цікава як тым, хто знаёмы з першымі двумя выданнямі, так і тым, для каго гэтае знаёмства будзе першым. Вераніка Якавец, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».